У Воложине +1. На гэты раз мы не про градусы. У городе открылся новый корпус районной больницы. Мясцовыя ўлады спадзяюцца, што прыбываць на працу маладыя спецыялісты будуць больш ахвотна дзякуючы створаным тут умовам. Новый будынак оснащены самыми сучаснымі апаратамі. Дарэчы, для іх асваення медработнікаў адправяць на стажыроўку ў Мінскую абласную клінічную больницу. Новый лячэбна-профілактычны корпус районной больницы з'явіўся ў Воложине. На яго будаўніцтва зрасходавана звыш 19,5 мільярдаў рублёў. У гэтым годзе толькі ў Мінскай вобласці з'явілася 8 новых аб'ектаў аховы здароўя. Сярод іх амбулаторыі і станцыі хуткай дапамогі. Последние 4 года, начиная с 2006 кончая 2009 год, введено 73 объекта здравоохранения, которые после полной реконструкции или новое строительство. И затрачено более 2 триллионов рублей. В текущем году также плановая работа по реконструкции и введению строя новых объектов. И в этом году должны быть введены 40 объектов здравоохранения, на что заложено 707 миллиардов рублей. Гэта пакой сучаснага корпуса з навінкамі айчыннага рынку медтэхнікі ў Воложине. Адначасова тут гатовы прыняць больш за 500 пациентов. В новом лечебном корпусе будут расположены гинекологическое отделение на 30 коек, родильное отделение, рассчитанное на 15 коек, также реанимационное отделение на 6 коек и современный операционный блок. Сейчас мы подошли к реанимационному отделению. Также еще в отделении имеется ремзал и изолятор для больных инфекционного профиля. У год по 300. Столькі родаў у сярэднім прымаюць акушэры Воложинскага района. Урачы кажуць, што змогуць і больш. Тут, гавораць, трэба імкнуцца да паказчыкаў нараджальнасці пасляваенных часоў. А когда-то у нас тут есть в селе были так называемые родильные дома, их раньше даже называли колхозными родильными домами. В частности, акушерка, она принимала там Вишню, это, поселок, скажем, такой небольшая деревня, крупная деревня, да, в районе 1000 родов там только было. Но это были послевоенные годы. Акрамя новага абсталявання ў радзільным аддзяленні хутка з'явяцца і відэакамеры. Гэта агульнасусветная практыка ўжываецца, па-першае, для таго, каб у выпадку судовага разбору даказаць сваю невінаватасць, а па-другое, цяпер шматлікія бацькі жадаюць захоўваць моманты нараджэння дзіцяці ў сямейным архіве. Воложинскія ўрачы пераконваюць, што без праблем змогуць выдаваць такія запісы ў падарунак. Юлія Александрова, Денис Соколовский, Першы канал.